У размове з намеснікам галоўнага рэдактара газеты «Выборчай» ён апавёў, што адмовіўся ад выезду ў Польшу, пакуль не атрымаў пацверджання ад афіцыйнага Менску і польскага боку наконт магчымасці вярнуцца назад у Беларусь. Давайте паслухаем. Калі супрацоўнікі КДБ сказалі, што я выязджаю ў Польшу, я адмовіўся. Я запатрабаваў гарантый, што змагу вярнуцца. Яны спыталі чыноўніка адміністрацыі Лукашэнкі, патэлефанавалі польскаму паверанаму ў справах. Я спытаў, ці змагу вярнуцца ў Беларусь. Ён пацвердзіў. Беларускія чыноўнікі таксама пацвердзілі. Господар Александр, то ў чым тады логіка прымусова вывезці ў Польшу, ось такім чынам задзейнічаць у аперацыі абмену, каб потым, у выніку дазволіць пачобуту вярнуцца ў Беларусь, чаго менавіта не дазволілі іншым палітвязням? Бачыце, тут ўсё ж такі спецслужбы дзейнічалі па сваім канонам, я ж кажу, як у нейкім шпіёнскім рамане ці ў кінастужцы, на мяжы гэты абмен, гэта, так бы мовіць, класіка жанру. Што ж тычыцца вяртання ў Беларусь, наколькі я ведаю, Дональд Туск сказаў пачобуту: вы вольны чалавек і, маўляў, вам гэта вырашаць, але ж тут варта, на мой погляд, улічваць, я разумею гэтае жаданне, і казалі, што Анджэй адмаўляўся раней выходзіць з-за кратаў менавіта таму, што хацеў застацца ў Беларусі. Гэта такое высакароднае жаданне, але разам з тым тут трэба глядзець праўдзе ў вочы, таму што вяртанне ў Беларусь – гэта вяртанне ў вялікую турму. Хіба што ягоны лёс будзе пад асаблівай увагай, вось як і ў выпадку з Міколам Статкевічам, які застаўся ў Беларусі, які дарагой цаной заваяваў для сябе свабоду і перамог рэжым. Але, канешне, вяртацца ў Беларусь у сённяшніх умовах – гэта ўсё ж такі вялікая рызыка, на мой погляд. У нас ёсць таксама сведчанне Радослава Сікорскага адносна нармалізацыі дачыненняў паміж Менскам і Варшавай. Ці гэта магчыма? Давайте паслухаем і таксама вернемся да нашай размовы. Я згадваў, ужо былі адлігі ў нашых дачыненнях з Беларусю. Былі такія перыяды, калі там не было нашых палітычных вязняў, а Лукашенка спрабаваў мець нармальныя дачыненні як з уласна Польшчаю, гэтак і з цэлым еўразвязам. Мы заўсёды будзем адказваць жэстамі добрай волі на жэсты добрай волі. Сапраўды, гэта можна стварыць новую адкрытасць. Але гэта залежыць ад палітыкі Лукашэнкі. Я не хачу даваць завышаных абяцанняў, бо мы раней зрабілі гэтыя памылкі. Мы думаем, гэта відавочна рухаецца ў слушным кірунку і вырашаць Лукашэнку, каб атрымаць выгаду ад гэтага. То якую ініцыятыву павінен праявіць Лукашенка, каб нармалізаваць гэтыя стасункі паміж Менскам і Варшавам, улічваючы, што ў прынцыпе зараз пасля вызвалення Анджэя Пачобута, ось як засведчыў Віталь Цыганкоў у нашым папярэднім эфіры, няма сэнсу рэжыму ў Менску пагаршаць гэтыя стасункі, правакаваць яго мігранцкімі атакамі альбо нейкімі іншымі правакацыямі? Так, тут, здаецца, пэўныя завалы ўжо прыбраны з гэтай дарогі развіцця ўзаемных дачыненняў, але тут варта ўлічваць вось гэтую спецыфіку рэжыму антызаходняга па сваёй сутнасці. Вось глядзіце, Джон Коул ужо шчыраваў на літоўскім кірунку і заклікаў абодва бакі да ўзаемаразумення, да дыялогу. І хачу нагадаць, што літоўскі прэзідэнт Наўседа 4 тыдні таму акурат адвёў 4 тыдні мінскаму рэжыму на, так бы мовіць, выпрабавальны тэрмін, на тое, каб не ляцелі гэтыя шары, не атакавалі нелегалы мяжу Літвы, каб усе гэтыя фуры вярнуліся. Калі падсумоўваць, то толькі з фурамі болей-меней нібыта збольша, так бы мовіць, вырашылася пытанне, і то з іх садралі ўсё ж такі грошы за гэту вымушаную стаянку. А так Віленскі аэрапорт зачыняўся ў гэтым месяцы. Мігранты таксама 2 рэкорды аж паставілі, сумныя рэкорды па колькасці спробаў перасекчы мяжу. Таму вось такое ўражанне, што Лукашенко проста па сваёй натуры ён не хоча ісці на кампрамісы, гэта ён лічыць нейкай праявай слабасці, а для аўтакрата выглядаць слабым гэта не камільфо, так бы мовіць. Таму так, добра, што вось цяпер і Сікорскі прапануе праявіць добрую волю з боку Мінска, але ці дачакаемся мы, гэта
яшчэ пытанне, таму што сама прырода аўтарытарнага рэжыму такая, што цяжка зварыць кашу з дэмакратыямі. І спадару Александр, паколькі вы асабіста ведалі Анджэя Пачобута, хацелася б запытаць, вось што адным з лістоў Анджэй адзначыў, што не хоча пісаць прашэнне аб памілаванні, у тым ліку і таму, што прызнанне ягонай віны зневажыла памяць тых людзей, якія аддалі жыццё, будучы у польскім антысавецкім падполлі. Што гэта можа сведчыць пра ягоныя такія арыентыры духоўнасці, маральнасці? Ну, гэта чалавек са сталі, я б так сказаў, не баючыся пафасу, таму што сапраўды у гэтай сітуацыі, ведаеце, у прынцыпе, я, напрыклад, ніколі б не кінуў камень у тых, хто пісаў такія памілоўкі, як яны кажуць, таму што, каб вырвацца з палону, гэта, ну, дапушчальная цалкам такая мера. Але ў кожнага свая мяжа цвёрдасці. Я думаю, што вось гэта пазіцыя Пачобута, які... Гэта ж пякельныя проста ўмовы. Вось Ігар Лосік, я чытаў у тэлеграм-канале, іншы палітвязень былы, згадваў, у якіх нялюдскіх умовах апошнія гады сядзеў Пачобут. Ён праз усё гэта вытрымаў. Гэта сведчыць, канешне, пра выключныя маральныя якасці. Гэта сапраўды герой Беларусі і герой Польшчы.